Невядомы магілёў. Выстава з такой назвай адкрылася ў выставачнай зале абласнога цэнтра. Гэта сумесны праект музея гісторыі Магілёва і калекцыянера з Германіі Алега Лісоўскага. На старых фотаздымках выявы горада падчас акупацыі 1941-44 гадоў. Адлюстраваная і візуальна зафіксаваная частка гісторыі Магілёва, пра якую нават зараз навукоўцам вядома пакуль не шмат. Тут можна пабачыць пацярпелыя ад вайны, але яшчэ велічныя магілёўскія храмы, жылыя дамы і грамадскія пабудовы, якія назаўсёды будуць страчаны для горада. Прасачыць храналогію трагедыі на Дубравенцы 1942 года, калі так званая магілёўская цунамі забрала тысячы жыццяў. На выставе адлюстравана трагедыя горада і асобнага чалавека і жыццё падчас гэтай трагедыі. Выстава будзе дзейнічаць да 26 лютага. Дзякуючы гэтым здымкам мы практычна зараз можам вярнуць назад гістарычнае аблічча Магілёва, якое было існавала да вайны. Ну таксама тут, канешне, некаторыя фотаздымкі гэта канкрэтныя фотадакументы. Ну а фотадакумент гэта ўжо дакумент, гэта ўжо прадмет, які фіксуе нашу гісторыю, які з'яўляецца юрыдычным дакументам фактычна.